Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Больш як 140 паваленых дрэў і спынены рух грамадскага транспарту. На Гомельшчыне удакладнілі памер наступстваў стыхіі. Месца, дзе пачынаецца новае жыццё. Будучых бацькоў запрасілі на экскурсію ў раддом. Трагедыя на дачы: устанавілі абставіны выбуху ў вёсцы Лугавая Верня, у выніку якога загінулі тры чалавекі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Дэлегацыя Гомельскай вобласці прымае ўдзел у міжнароднай спецыялізаванай выставе «Белагра-2025». На пляцоўцы можна азнаёміцца з перадавымі напрамкамі ў развіцці раслінаводства і жывёлагадоўлі, сучаснымі тэхналогіямі перапрацоўкі і захоўвання прадукцыі, а таксама разнастайнасцю сельскагаспадарчай тэхнікі. Гэты аграрны форум традыцыйна збірае разам не толькі беларускіх аграрыяў і работнікаў харчовай і перапрацоўчай прамысловасцей, але і іх замежных калег і партнёраў. На тэматычных канферэнцыях і семінарах кіраўнікі прадпрыемстваў Гомельскай вобласці абмяркоўваюць з калегамі з Беларусі і іншых краін шырокае кола пытанняў па забеспячэнні канкурэнтназдольнасці сельгаспрадукцыі, выкарыстанні зямельных рэсурсаў з пункту гледжання экалагічнай і эканамічнай эфектыўнасці. Мы за 24, за 23 год мы продали 108 единиц сложной сельскохозяйственной техники и тракторов. В этом году мы планируем отремонтировать порядка 25-30 единиц сложной. Именно упор будем делать на зерноуборочную технику. Міжнародная спецыялізаваная выстава «Белагра-2025» будзе працаваць да 7 чэрвеня. 3 чэрвеня Гомель перажыў магутную прыродную стыхію. Моцны лівень за лічаныя хвіліны ператварыў гарадскія вуліцы ў шалёныя патокі і выклікаў значныя разбурэнні. Непагадзь стала выпрабаваннем для жыхароў і камунальных службаў, прадэманстраваўшы згуртаванасць і гатоўнасць горада да пераадолення надзвычайных сітуацый. Падрабязнасці раскажуць нашы карэспандэнты. Гамяльчанка Вольга Маслава падчас шторму знаходзілася ў сябе ў кватэры. Момант, і на яе дом падае дрэва, выбіўшы балконныя вокны адразу на трох паверхах. Я в какую-то секунду поднимаю глаза вверх и смотрю просто надвигающееся на меня это падающее дерево. И, не знаю, сработал, видимо, инстинкт самосохранения. Я делаю просто шаг назад за порог балкона и закрываю дверь. Через секунду просто звон стекол. Вылетели полностью, вот как створки открываются в балконе, все два стекла. Непагадзь пачалася раптоўна. Вецер дасягнуў штармавых значэнняў, вырываючы дрэвы з коранем і наносячы шкоду гарадской інфраструктуры. Некаторыя дрэвы паваліліся прама на прыпаркаваныя аўтамабілі, пашкоджваючы іх і ствараючы дадатковыя перашкоды на дарогах. Завалило все окна, завалило весь балкон, весь первый этаж завалило деревьями. Обратилась, увидела, рядом работают сотрудники МЧС Беларуси. Обратилась за помощью, потому что просто была в шоке, не знала, что мне делать и куда бежать. Магутны лівень за лічаныя хвіліны ператварыў вуліцы горада ў бурлівыя патокі вады. У шэрагу раёнаў назіраліся падтапленні двароў і праезных частак, што значна ўскладніла рух транспарту. Асабліва пацярпелі маршруты грамадскага транспарту. З-за падзення дрэў і затопленых дарог многія з іх былі часова прыпынены або адхілены. По существующим правилам, если уровень воды на проезжей части превышает 15 сантиметров, водитель троллейбуса должен остановить его и обесточить. Поэтому в связи с подтоплением части улиц города Гомеля часть троллейбусов простаивала, пока службы устраняли последствия непогоды. Нягледзячы на маштабы бедства, гарадскія службы дзейнічалі аператыўна. Аварыйныя брыгады кругласутачна працавалі па ліквідацыі наступстваў стыхіі. Расчышчаліся дарогі ад паваленых дрэў, устраняліся завалы, адпампоўвалася вада з падтопленых участкаў. По оперативным данным, на утро 4 июня в результате прохождения дождя и сильного ветра в регионах области и областном центре зафиксировано 142 случая падения деревьев, 134 в Гомеле, 6 в Речицком районе и по одному в Лельчицком и Ельском районах. В результате падения деревьев повреждены 6 автомобилей в областном центре. Сёння работы па ліквідацыі наступстваў стыхіі працягваюцца. Яны павінны быць поўнасцю завершаны да канца дня. Алеся Гурын, Ганна Смірнова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Зямля захоўвае маўклівых сведкаў мінулага. У Беларусі супрацоўнікі пракуратуры дапамагаюць ім загаварыць, арганізуючы экскурсіі на месцы раскопак. На Гомельшчыне кропкай, дзе на свае вочы можна ўбачыць жахі мінулага, стала вёска Заліп'е Гомельскага раёна. Як тэлепарціравацца ў ваенныя часы і чаму пракуратура вырашыла прыпыніць раскопкі дзеля экскурсій? Нашы карэспандэнты з падрабязнасцямі. 8 дзесяцігоддзяў гісторыя зверстваў немцаў за 20 кіламетраў ад Гомеля хадзіла з пакалення ў пакаленне. І гэта здавалася выключна лёсам вёскі Заліп'е. Усе кропкі над «і» былі расстаўлены на чарговым апытанні сведкаў. Валентина Михайловна, которая проживает по соседству, привела на конец своего огорода, указала на это место, сказала, что здесь ее как раз-таки дедом был выкопан блиндаж в военные годы, где они прятались от бомбежек. И вот, по словам ее матери, в одну из ночей сентября 43 года порядка 20 жителей деревни Залипье, 20 жителей окрестных деревень, в том числе и несколько партизан, были немецкими карательными отрядами расстреляны в этом месте. Так і стала пісацца яшчэ адна старонка крымінальнай справы аб генацыдзе беларускага народа. З 13 мая гэтага года ў Заліп'і пачалі праводзіцца палявыя пошукавыя работы. У дадзены перыяд часу яны прыпыненыя для дэманстрацыі карацельнага месца насельніцтву. Прибывает батальон, проводит рекогносцировку местности, делаются предварительно какие-то шурфы, потом уже устанавливается наличие костных останков. Здавалася б, тыпічная лекцыя ад прафесіянала сваёй справы, але гэта толькі на першы погляд. За спінай у пракурора тое самае месца з астанкамі нявінных. І менавіта гэта робіць неверагоднае ўздзеянне на слухача. Тут ужо і пра патрыятычнае выхаванне, і пра праўдзівыя гістарычныя факты, якія сёння спрабуюць перакруціць і перапісаць. Работа, которая с 2021 года ведется по установлению мест захоронений погибших граждан, она продолжена в этом году. Вот первый раскоп в деревне Залипье Гомельского района дал свои результаты. Приостановлены временно работы для того, чтобы учащиеся школ, других учебных заведений, работники предприятий, учреждений, организаций могли воочию убедиться в той страшной действительности, которая происходила на территории нашей страны в годы Великой Отечественной войны. Раскопкі не праводзяцца толькі тыдзень. За гэты даволі кароткі прамежак часу крывавае месца ў Заліп'і наведала звыш 400 чалавек. І калі для школьнікаў гэта пра ўбачыць праўду на ўласныя вочы, то для маладых пракурораў больш пра практыку і перайманне вопыту на месцах. Мы обмениваемся теми знаниями, которые получили сотрудники, уже пройдя большой стаж служебный в органах прокуратуры. Мы понимаем специфику тех или иных действий, проведения процессуальных действий и таким образом обогащаемся знаниями. Работы па раскопках у Заліп'і прыпынены літаральна да канца гэтага месяца. Часу не так і шмат, а таму пракуратура Гомельскага раёна праводзіць экскурсіі нават у выхадныя. Як завяраюць спецыялісты, яшчэ нікому не адказалі і не адкажуць, бо для тых людзей, якія імкнуцца ведаць гістарычную праўду, у нас створаны ўсе ўмовы. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Месца, дзе пачынаецца новае жыццё і сямейнае шчасце. У родавым доме Гомельскай гарадской бальніцы нумар 2 упершыню прайшоў дзень адкрытых дзвярэй. У праграме знаёмства з персаналам, тэматычныя лекцыі, экскурсіі па аддзяленнях. Падрабязнасці далей у сюжэце. Гомельскі гарадскі роддом быў адкрыты больш за 60 гадоў таму і першапачаткова размяшчаўся на вуліцы Савецкай. У 2009 пераехаў у медгарадок. Сёння медустанова ўяўляе сабой сучасны шматпрофільны стацыянар, камфорт і бяспеку маці і малыша на ўзроўні, ажыццяўляе штат высокакласных спецыялістаў. Перинатальный центр представляет собой несколько отделений. Это родильное отделение, это реанимационное отделение для акушерских пациенток и новорожденных, это отделение послеродовое, обсервационное отделение. В настоящий момент в перинатальном центре работает 23 акушер-гинеколога и 51 акушерка и, так сказать, персонал хозяйственный. Арганізацыя партнёрскіх родаў, кесарава сячэння і як праходзіць грудное гадаванне. Будучым бацькам у дэталях расказалі пра кожных з этапаў і паказалі аддзяленне перынатальнага цэнтра. У маладых маці і татаў была магчымасць задаць спецыялістам пытанні. Приходят записывать на партнерские роды, просто из других консультаций к нам не относящихся на роды подписывают обменные карты и спрашивают все время про день открытых дверей, чтобы показали им платные палаты, показали родильное отделение. захоронения. Ну вот, наконец-то мы созрели и показали. Наблюдаемся в женской консультации Советского района, узнали из СМИ в телеграм-канале и как бы решили послушать про партнерские роды, посмотреть мастер-класс по грудному вскармливанию, вообще узнать про то, как все проходит в этом роддоме. Роддом — гэта не проста медыцынская установа. Менавіта тут мары ўвасабляюцца ў рэальнасць. Нараджаецца шчасце і пачынаецца новы этап у жыцці сям'і. Папярэдняе знаёмства з ім можа пазітыўна паўплываць на ход родаў і дазволіць спакойна падрыхтавацца да першых дзён з малышом. Алеся Заяц, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». З летнім пахам і прыемным смакам. Клубнічны сезон на Гомельшчыне набірае абароты. Нягледзячы на неспрыяльную марозную вясну, фермеры збіраюць ураджай. І хоць сёлета ён, адзначаюць прафесіяналы ягаднай справы, далёка не на зайздрасць, тым не менш прылаўкі ад клубніцы літаральна ломяцца. З якімі выпрабаваннямі і па сённяшні дзень сутыкаюцца ягадныя майстры? І колькі каштуе кілаграм лета? Матэрыял з клубнічным пахам у Тацяны Піменёнкавай. Супер ягода. Летняя раніца Жанны Палянок пачынаецца з вось такога своеасаблівага снедання. На гадзінніку 5, а праца на палетках ужо даўно кіпіць. Кожная ягада, прызнаецца жанчына, у сучасных рэаліях на вагу золата. Марозная вясна значна паказытала нервы, але на гэтым выпрабаванні не скончыліся. Далеко не легкий труд, но потихоньку змагаемся. Этот, наверное, год самый тяжелый, потому что мы аномальная весна. Сначала очень боролись с морозами, сейчас мы боремся с туманами, с дождями, фитофтора. Очень много гнилой ягоды пропадает, но все равно что-то и остается. Ва ўладаннях Жанны каля 2 гектараў чырвонай ягады. За раніцу ўдаецца сабраць прыкладна 200 кілаграмаў. Нягледзячы на капрызнае надвор'е, плануюць фермеры выйсці на 2-3 тоны за дзень. Тым больш, што попыт сярод пакупнікоў немалы. Это только начало еще. И то она у нас в этом году началась чуть раньше, потому что она укрыта была у нас долго спанбондом. Поэтому вот мы чуть раньше ее вывели. Так она вообще должна была в связи с погодными условиями начаться чуть попозже. Саспела раней ягада не толькі ў Жанны. Рынкі перапоўнены водарам клубніцы, жадаючымі паспрабаваць лета на смак. На прылаўках далёка не толькі гомельскія ягады. У Сяргея Канапацкага з Брэсцкай вобласці некалькі сартоў: ранняя Альба і больш позняя Азія. Какой больше покупатель отдает предпочтение? Наверное, все-таки Азия, потому что она немножко слаще. Все хотят сладкого, поэтому Азия, как бы она первое место. А цена на такія салодкасці вар'іруецца ад 9 до 25-30 рублёў. Кошт залежыць непасрэдна ад памеру ягады, а таксама сорту. Тут ужо каму і што даспадобы. Пробовали, клубничка очень вкусная, всегда есть в наличии. Не только клубника, но и большой ассортимент овощей, фруктов и всегда по приемлемым ценам. Чтобы она была свежая, так и покупаю. Нет какого-то сорта, которому отдать Нет. предпочтение? Лучше мелкая, она слаще. Нет, я не постоянный покупатель, я просто случайно сегодня попалась. Сорта я не знаю. Вот, посоветовали, вот я и купила эту сладенькую. Вынік зразумелы: клубніцы зараз на любы густ і кашалёк, але па меркаванні спецыялістаў, танней яна наўрад ці стане. Тут ужо дзякуй патрэбна сказаць пагодным анамаліям. Тацяна Піменёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Касіць траву пры адрастанні газона вышэй за 20 сантыметраў. Такія новаўвядзенні ўнеслі ў правілы добраўпарадкавання і ўтрымання населеных пунктаў. Што важна ведаць уладальнікам прыватных дамоў і ўчасткаў і як не парушыць правілы, у матэрыяле нашых карэспандэнтаў. На радасць уласным вачам. Алег Харламаў пенсіянер і жыве ў прыватным доме. Па словах мужчыны, трава расце хутка, і за сезон касіць траву прыпадае прыкладна 6 разоў. Пенсіянер да новаўвядзення ставіцца станоўча, бо гэта перш за ўсё парадак на ўласным участку і тэрыторыі. Лишь бы здоровье было. Если здоровье будет, так это тут косить это мелочь. А так, если здоровому мужчине, так тут считаю, что вообще нечего делать. У ліку новаўвядзенняў уладальнікі прыватных дамоў і ўчасткаў павінны скошваць газоны пры вышыні травы больш за 20 сантыметраў. Мінімум двойчы ў год выдаляць сухую расліннасць. Як аднесліся да новых правілаў гамяльчане, даведаліся нашы карэспандэнты. Я поддерживаю это. Ну, в рамках закона не сразу же наказывать людей. Каждый человек по своей возможности. Не у каждого триммер есть. Коса, чапка не будешь же косить. В основном сейчас Хоть с линейкой бегай, меряй 20. Вот сколько здесь сантиметров? Ну вот все по-разному. 10? 10. Ну вот человек хорошо сделал. У нее есть возможности. Вот напротив, нет возможности. Я считаю, что нужно траву косить, потому что для безопасности детей те же самые клещи, либо что-то другое, какая-то живность. Ну и для вообще культуры приятно. И не мусора, и трава, и чистые газоны. Я у себя выкашиваю возле дома, возле калитки. Ну, а это дело каждого, никто же не заставит. Силой же не заставишь. Ну, как они говорят, что штрафы и это, ну. Пры невыкананні патрабаванняў спачатку папярэджання, далей адміністрацыйная адказнасць. Эта работа будет в первую очередь носить профилактический предупредительный характер. Гражданам на местах будут выдаваться и уже выдаются памятки по содержанию своих земельных участков. Кроме того, по поручению губернатора в каждом районе области будут организованы совместные встречи с населением. В случае выявления нарушения гражданину в первую очередь будет выдано предписание с указанием конкретных сроков исполнения. Ну и как крайняя мера, возможно применение мер административного характера. Данное нарушение влечет привлечение к административной ответственности в виде штрафа в размере до 25 базовых величин. Новыя правілы ўступілі ў сілу з 18 мая. Гэта павінна аб'яднаць намаганні дзяржавы, арганізацый і грамадзян у навядзенні парадку, палепшыць навакольнае аблічча і экалагічны стан населеных пунктаў па ўсёй краіне. Владзіслава Галабокіна, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Эколагі Гомельшчыны правялі акцыю па ачыстцы берага Сужа ад смецця ў раёне пасёлка Чонкі. Да ініцыятывы далучыліся і калегі з Расіі. Сож – адзін з найбуйнейшых па велічыні прыток Дняпра. Басейн ракі ў Гомельскай вобласці займае каля паловы яго тэрыторыі, таму фарміруе ландшафт і біялагічную разнастайнасць. Апрача таго, прыток смела можна назваць трансгранічным. Больш за 150 кіламетраў яго працягласці адносіцца да Расіі. Краіны-суседзі на пастаяннай аснове арганізуюць маніторынг вод і обмениваются информацией. Днепр – бренд синеокой и белой Руси. Ты, главное, воды и дальше неси. Поможет себе не замедлить свой ход и русло расчистим, изымем отход. Нам важно здоровье Днепра и судьба. Мы вместе, и дружба у нас на века. Мерапрыемства праходзіць ва ўсіх абласцях Беларусі і прымеркавана да дня аховы навакольнага асяроддзя, які адзначаецца штогод 5 чэрвеня. Асноўная задача акцыі – ачысціць прыбярэжную зону ад адходаў, якія пакідаюць адпачываючыя. Следчым управлением ОСК па Гомельскай вобласці устаноўлены абставіны выбуху ў вёсцы Лугавая Вірня, у выніку якога пацярпела сям'я са Жлобіна. Трагедыя адбылася ў нядзелю 2 лютага бягучага года, калі сям'я з трыма малалетнімі дзецьмі прыехала на вясковую дачу. Сям'я спрабавала развесці агонь у двары, каб прыгатаваць ежу. Полымя не разгаралася, і мужчына паднёс да мангала кіслародны балон. Агонь разгарэўся, пасля чаго адбыўся моцны выбух. Па вывадах следства менавіта мужчына дапусціў грубае парушэнне правілаў бяспекі. Прычынай хімічнай рэакцыі стала трапленне ўнутр балона масла. У выніку на месцы здарэння загінулі бацька, трохгадовы сын і дачка, якая тыдзень не дажыла да двухгоддзя. Жонку і шасцігадовага сына з цялеснымі пашкоджаннямі шпіталізавалі. У медыкаў атрымалася выратаваць ім жыццё. Установлено, что мужчина работал газорезчиком в цеху ремонта металлургического оборудования БМЗ. Исходя из должностных обязанностей, он владел познаниями в организации безопасного проведения огневых работ, мерами предосторожности при работе с применением кислорода. В свободное время увлекался сбором и резкой металлолома, который осуществлял при помощи кислородных баллонов. Па прычыненню смерці па неасцярожнасці ўзбуджана крымінальная справа. Папярэдняе расследаванне па ёй і крымінальны пераслед у дачыненні да памерлага спынены. Гэты іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кустачова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Жлобинском районе произошло смертельное ДТП. Водитель автомобиля «Рено» не справился с управлением и выехал на полосу встречного движения. Произошло лобовое столкновение с грузовиком, в результате чего управляющий иномаркой, а также два его пассажира погибли на месте происшествия. Еще одна девушка-пассажир доставлена в реанимацию. По данному факту возбуждено уголовное дело. Назначено проведение ряда экспертиз. Еще одно ДТП произошло также в Жлобинском районе. Женщина, управляя электросамокатом, двигалась по проезжей части автодороги Жлобин-Светлогорск. При повороте не уступила дорогу и наехала на заднее колесо автомобиля МАЗ, который выехал на полосу встречного движения для ее объезда. В результате происшествия женщина с телесными повреждениями госпитализирована. Сотрудниками Комитета госконтроля Гомельской области были выявлены пришедшая в негодность древесина и пиломатериалы. Более 120 кубических метров испорченной деловой древесины и лесоматериалов было обнаружено на складах двух лесничеств и на лесосеке. Установлено, что из-за длительного непринятия мер по реализации переработки лесопродукция потеряла потребительские свойства. Кроме того, лесхоз не исключил из единой государственной автоматизированной информационной системы учета древесины и сделок с ней данные о нахождении на промскладе лесничества 25 кубических метров лесоматериалов, которые отсутствовали и по данным бухучета не числились. Возмещение вреда и привлечение виновных к ответственности находится на контроле областного комитета госконтроля. В Буда-Кошелевском районе случился пожар, есть пострадавший. Возгорание жилого дома произошло в поселке Мотылевка. В результате пожара уничтожен дом. При самостоятельном тушении огня собственник жилья получил ожоги. Мужчина госпитализирован. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Помните, одна секунда неосторожности может привести к трагедии. При возникновении чрезвычайной ситуации звоните по номеру 101 или 112. Не обошлось без пожара и в Гомеле. По улице Шоссейной загорелся легковой автомобиль. В результате возгорания поврежден моторный отсек машины. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. По итогам первого этапа чемпионата по пляжному волейболу, который состоялся в Минске, связующий гомельской энергии Арсений Котов в паре с Евгением Котовым стали обладателями золотых медалей. Второй этап пройдет 27-29 июня в Гомеле на базе спорткомплекса «Луч». Защитник баскетбольного клуба «Гомельские рыси» Екатерина Капица в составе команды Белорусского государственного университета бронзовый призер Республиканской студенческой баскетбольной лиги 2025 года среди женских команд. По итогам турнира Екатерина вошла в символическую пятерку соревнований. Футболистки сборной Беларуси сыграли в ничью с командой Венгрии на финише женской лиги наций УЕФА. В последнем поединке группы Б3 белорусски в Сегеде разошлись миром с командой Венгрии 0-0. В первом круге белорусские футболистки уступили венгеркам со счетом 0-2. В шести остальных проведенных встречах белорусски не забили ни одного гола. Никита Бобович стал победителем Гран-при Санкт-Петербурга по велосипедному спорту на треке. Бобович взял золото в юниорском зачете с результатом 3 минуты 5 секунд, что всего на секунду медленнее мирового рекорда в категории до 18 лет. Еще один белорус Илья Слесаренко стал бронзовым призером, а наши Арсений Кошевой и Артем Борушков замкнули десятку сильнейших. На старт гонки вышли 30 юных велосипедистов. Накануне Борушков, Кошевой, а также Илья Ольховик и Иван Витько стали бронзовыми призерами соревнований в командной гонке преследования. Кроме того, белорус Артем Заяц вместе с гонщиками из Москвы выиграл золотую медаль в командном спринте. Соперницей белоруски Арины Соболенко в полуфинале открытого чемпионата Франции будет полька Ига Швёнтек. Ранее Соболенко и Швёнтек провели 12 очных поединков, в 4 из которых побеждала белоруска. На пути к предстоящему полуфиналу Арина Соболенко также обыграла российскую теннисистку Камилу Рахимову, швейцарку Жиль Тайхман, сербку Ольгу Данилович и представительницу США Аманду Анисимову.